Знову усіх вітаю, брати і сестри. Знову добрий день добрим людям. Може, як ви вже загадалися, я знову знаходжуся на озері Завелле, на озері Солдатському у Полоцькому районі. Снег глибокий, день теплий, небо чисте, настрой добрый. І ось я вам вирішу показати все ж таки гэта два маленькие островочки на озере. Ось гэта паўднёвы востраў. Будзем яго так называць. Яго я ведаю яшчэ з дзяцінства, ну і прыкладна як суседні, тут даволі блізка. Я потым покажу у нейкім іншым відэо. Я яго ведаю з дзяцінства. Калісьці мы з бацькам тут плавалі на чаўне, падплывалі, плывалі вот так вот. Вот так вот навокал вострава мы плывалі на чаўне. А сёння у гэты зімовы дзень, холодны. Ну як холодны, па зімовых мерках такі цёплы дзень. Я знаходжуся тут. Іду пешу да гэтага вострава. Вось паглядзіце, ён зусім маленькі. Ён можа нейкія 20-30 метраў дзесьці. Можа нават менш. Але некаторыя дрэвы тут ёсць. Глеба цвёрдая тут ёсць. І ўлетку і ўзімку можна дабрацца да гэтага вострава і трошки па ім пахадзіць.